Там ва ўкраіне вайна, а я тут гарбату п'ю. Мне вельмі дрэнна, але я думаю аб тым, насколькі дрэнна зараз мільёнам украінцаў і не вырашаюся нічога казаць пра свае пачуцці. Вось такіх фразаў я чую зараз вельмі шмат. Людзі пытаюцца, ці могуць наогул яны быць шчаслівымі, піць гарбату, гуляць з дзецьмі, ездзіць у падарожжы і так далей, пакуль ідзе вайна. У гэтым відэа мы паспрабуем разабрацца, ці можам мы жыць і быць шчаслівымі тады, калі праисходзіць вайна. Перш за ўсё, давайте паглядзім, з чаго складаецца вось гэтае пачуццё, што я не маю права жыць нармальна, я не маю права сябе добра адчуваць тады, калі ідзе вайна. Ну, перш за ўсё, гэта тое, што называецца траўма таго, які выжыў. Прям як Гарры Поттер, хлопчык, які выжыў. Эту траўму атрымліваюць людзі, якія выжываюць у катастрофах ці нейкіх няшчасных выпадках, дзе гінуць іншыя людзі. На аўтабане машыны сутыкаюцца, усе гінуць, а нехта адзін выжывае. Вось у такога чалавека, які выжыў, фарміруецца вось гэтая траўма таго, які выжыў. Чалавек пачынае задавацца пытаннямі, чаму менавіта я, а не они? Чаму я выжыў, а вось гэтыя добрыя людзі, якія былі больш годныя, больш добрыя за мяне, яны загінулі. І у такого чалавека траціцца сэнс жыцця, чалавек вельмі дрэнна сябе адчувае, і нават гэта можа скончыцца самагубствам. І мы таксама, мы бачым, як гінуць людзі, мы бачым, як адбываюцца нейкія жудасныя рэчы, і пры гэтым, а мы у бяспецы, большай ці меншай, і нам ад гэтага становіцца прыкра, мы адчуваем вось гэтую траўму таго, які выжывае. Другі момант – гэта траўма сведкі. Яе мы атрымліваем тады, калі глядзім навіны, размаўляем з нейкімі нашымі блізкімі ці сябрамі, якія знаходзяцца зараз ва ўкраіне, якія пераказваюць нам тое, што адбываецца, і мы пры гэтым нічога не можам зрабіць. Вось гэта пачуццё бездапаможнасці перад нейкімі страшэннымі перажываннямі фарміруе ў нас траўму сведкі. Гэта той момант, калі мы хочам дапамагчы, калі мы імкнемся дапамагчы і нічога не можам зрабіць. І тады нам падаецца, што калі мы адмовім сабе у нечым прыемным, калі мы адмовім сабе у нейкіх такіх звычайных добрых праявах жыцця, штодзённага жыцця, нам падаецца, што ў такіх сітуацыях мы дапаможам. Калі мы гэта зробім, то дапаможам тым, хто пакутуе больш за нас. Але гэта неправда, гэта ілюзія. Тое, што мы не з'ядзім абед, альбо не пагуляем з дзецьмі ў парку, альбо не паглядзім фільм, гэта ніяк не дапаможа украінцам. Таму, што трэба здесь зрабіць? Па-першае, гэта высветліць, што напраўду я магу зрабіць. Ці магу дапамагчы хоць нечым? І калі я магу нешта зрабіць, то тады, калі ласка, можна гэта зрабіць, неяк дапамагчы. Калі я не магу, ну рэальна не магу, не маю магчымасці неяк дапамагчы, тады тое, што варта зрабіць, гэта папрацаваць пачуццём віны, папрацаваць вось гэтай трывогай, якая ў нас узнікае, папрацаваць вось гэтай траўмай сведка і гэтак далей. Як гэта зрабіць? Ну, па-першае, мы можам звярнуцца да псіхатэрапеўта. Гэта вельмі часты зараз запрос. І спецыяліст можа нам дапамагчы. Другі метад – гэта тое, што нашыя пачуцці перамагаюцца нашым розумам. Нам папросту трэба стварыць у нашым мозгу такія нейронныя ланцужкі, якія будуць прыводзіць нас ад пачуцця віны да думкі пра тое, што я напраўду нічога не магу зрабіць, а значыць, я не вінаваты, не вінаватая. Калі вам становіцца дрэнна, калі вы адчуваеце пачуццё віны і хочаце адмовіць сабе ў нейкай смакотцы для таго, каб падтрымаць украінцаў, папросту скажыце сабе: не, калі я не з'ем цукерку, гэта украінцам не дапаможа. Я не вінаваты. Гэта проста тое, што трэба прагаворваць, каб ваш мозг гэта усвойваў і вучыўся гэтаму. Ну і, наконец, трэцяе – гэта усялякія практыкаванні, звязаныя з рэлаксацыяй, з дыханнем, з зазямленнем. Гэтага вельмі шмат
у інтэрнэце, і такія практыкаванні паказаны таксама на маім канале, на які вы можете падпісацца і паглядзець гэтае відэо. А калі гэтае відэо было вам карысна, то, калі ласка, паставце лайк, подпішыцеся на мой канал, падзяліцеся гэтым відэо са сваімі сябрамі, бо гэта мае сэнс.